21 лютага беларусы адзначаюць дзень роднай мовы. Міжнародны дзень матчынай мовы быў заснаваны ў лістападзе 1999 года рашэннем 30-й сесіі Генеральнай канферэнцыі ЮНЕСКО з мэтай абароны моўнай і культурнай разнастайнасці. Для нас, беларусаў, гэта асаблівая дата, якая яднае нас і нагадвае пра неабходнасць берагчы яе. Зараз на беларускую мову ў самой Беларусі адбываецца вельмі моцны ціск. Чаму на беларускую мову ў Беларусі зараз адбываецца такі ціск і што будзе з нашай мовай далей? На ваши пытанні адказвае паэт, перакладчык і літаратурны крытык Андрэй Хаданович. Я заўсёды лічыў сябе аптымістам, але мой аптымізм зрабіўся стрыманым. Безумоўна, кожны носьбіт беларускай мовы сёння адчувае ўціск, якога, магчыма, не было доўгія дзесяцігоддзі, хоць ніколі нам добра не было беларусам у Беларусі. Але сённяшняя сітуацыя беспрэцэдэнтная. Калі казаць пра прычыны, мне бачыцца дзве асноўныя. Адна як бы беларуская і з нашым аўтарытарызмам ці таталітарызмам звязаная, а другая звязаная з блізкім рускім светам, які хоча праглынуць і падладзіць пад сябе ўсё, што кепска ляжыць.